Як выглядалі паўстанцы 1863 году? Здаецца, нічога сакрэтнага тут няма. Вось вам безліч выяваў, карцінаў, гравюраў, музейных экспанатаў і нават сучасных рэканструкцыяў. Бяры ды разглядай усю гэтую прыгажосць. Але чакайце, адна справа карцінка, іншая справа рэчаіснасць. А з вами Васіль Калач у відэапраекце «Беларусь 1863». Сёння пра уніформу студзеньскіх паўстанцаў. Большасць фотапартрэтаў таго часу, як мы разумеем, знятыя ў атэлье, а не на полі бою. Прычым у атэлье на бяспечнай тэрыторыі, у Кракаве ці Познані ці Львове, то бок не на акупаваных маскалямі землях. А як жа было насамрэч? У баі, у лесе. Ці быў у паўстанцаў некі адзіны мундур? А калі не, то як жа яны выглядалі? Што ж, пачнем. Кожная армія са старажытных часоў мае сваю уніформу, хаця б нейкія адметныя колеры, барвы. Каб адрозніваць свой, чужы і не парубаць сваіх на полі бою. Ну а далей гэта ўжо элемент уніфікацыі, каб армія дзеяла як адзіны арганізм, каб шэраговец пазнаваў афіцэра, каб артылерыст розніўся ад піянера. Урэшце, гэта гонар мундуру, важны карпаратыўны элемент войска як супольнасці. Вось яны, людзі зброі. Таму і з палонных, як правіла, здымаюць ці зрываюць знакі адрознення, то бок маральна разбройваюць. Гэта прыніжэнне. Ёсць цудоўныя малюнкі Юліуша Косака з праектамі вайсковай уніформы паўстанцаў. Там мы бачым і польскія, і італьянскія элементы, кавалерыю, пехоту, нават элітную пехоту зуаваў. Але варта разумець, што гэта праект уніформы, то бок гісторыя пра тое, як магло бы быць, калі паўстанцкая армія стала рэгулярнай. Але паўстанне на тое і паўстанне, што правілы рэгулярнай арміі тут не працуюць. Нават калі вельмі хочацца. Так, паўстанцы мелі сваю дзяржаву ў дзяржаве, але сетка падполля, нават самая прасунутая, ніколі не заменіць рэальную дзяржаву. Самая слабая дзяржава мае тэрыторыю, рэсурсы і механіку. Падполле гэтага ўсяго не мае. Паўстанец не можа пайсці на склад, магазин і атрымаць камплект формы, боты, вінтоўку. А калі яго параняць, не атрымае адпачынак, не выйдзе на пенсію. Гэта зусім іншая экзістэнцыя ва ўсім. Таксама і ў плане знешняга выгляду. Паспрабуйце незаўважна пашыць 1020 хаця б шынеляў. Пагляджу на вас. А 200 000? Так, на паперы уніформа была прапісаная, у рэгулямінах. Майстрам ваеннай тэорыі і уніфікацыі быў, напрыклад, першы дыктатар паўстання Людвік Міраслаўскі. Вось яго рэгулямін выдадзены ў Парыжы. Толькі што Міраслаўскі быў тэарэтыкам вялікай рэгулярнай вайны. Любіў гуляцца ў салдацікі, а партызанскай вайной пагарджаў як нечым нявартым. Яго тэорыя разышлася з рэчаіснасцю. Таму ў яго працах мы бачым сярод іншага некую фантазійную браню для пехоты, шчыты, шаломы рагатыўкі з закладзенай бронепласцінай лапатай, ды яшчэ безліч розных нежыццяздольных прыдумак, адарваных ад рэальнасці. Бо рэальнасць – гэта ў лясах пад Аўгустовым і Гародняй, а не ў Парыжы. І калі мы гаворым пра рэальную уніформу, то маем вельмі цікавую мазаіку. Зараз распавяду. Камандзірам паўстанцаў, незалежна ад таго, ці былі яны ў мінулым кадравымі афіцэрамі, ці не мелі з войскам нічога агульнага, даводзілася мірыцца з тым, што адзінай формы няма. Яе элементы трэба падбіраць на хаду, не забываючы на практычны бок. Сімвалам паўстання стала рагатыўка або канфедэратка. Сам кшталт ужо быў прапісаны ў вайсковай традыцыі, пачынаючы ад барскіх канфедэратаў з гораду Бар на ўкраіне перад падзеламі Рэчы Паспалітай, паўстанцаў Касцюшкі ці уланаў часоў Напалеона. Яе лёгка пашыць, яна адметная і пазнавальная. Сама форма такога накрыцця галавы і зараз выкарыстоўваецца ў сучаснай польскай арміі. Але цікава, што яна ўвайшла і ў беларускі народны строй вояк. Важны яшчэ і колер рагатыўкі. Напрыклад, у аддзелах генерала Хаўкі Босака на поўдні Польшчы белы колер, недзе быў чырвоны колер, а вось на Гарадзеншчыне у нас сінія рагатыўкі. Быў нават выпадак знаходкі ляснога схрону байцоў Валера Рублеўскага у спарахнелым дубе, і там акурат сінія рагатыўкі, цёмна-карычневыя світкі, косы, пара адзінак агняпальнай зброі.
У клубе рэканструкцыі «Інвіктус 1863» мы карыстаем акурат сіняе, як яно і было на Гарадзеншчыне. Што яшчэ? Былі кепі на французскі манер або знаёмыя нам па выявах з вайны поўначы і поўдня ў Амерыцы. Шапкі-батарувкі, такія сабе папахі, капелюшы, часам з пер'ем, даніна італьянскай традыцыі, верхняя вопратка – чамара. Яе мы бачым на шматлікіх выявах, гэта традыцыйны строй яшчэ той старой рэчы паспалітай, а сама форма, дарэчы, вугорскага паходжання. Розныя сурдуты ці сялянскія світкі, каго на што хапіла. Цяжка паверыць, але са старых куфраў маглі выцягнуць нават стары панцыр або кірасу. І яно магло надалей уратаваць чалавеку жыццё. А магло і пагубіць, бо цяжка яна халера. Ну і, канешне, кашуля. Асаблівы шык – чырвоная кашуля гарыбальдзійка, бо такую насіў Джузеппе Гарібальдзі, а ён быў кумірам таго часу, сімвалам барацьбы за свабоду, таму нават фотаздымкі часам рэтушавалі чырвоным, каб было бачна колер той кашулі. Сподні шырокія, шырачковыя, то бок з грубага, нефарбаванага ільна ці воўны. Скураныя боты – тое, што трэба, а калі няма, і нават з мёртвага маскаля ты не сцягнуў, хадзіў па сталах такія сабе скураныя тапкі. Некаторыя касінеры на полі бою выходзілі нават босыя. Але калі зіма, босы не паходзіш. Зіма з 62 на 63 год была пагодная. Былі плюсавыя тэмпературы. А з 63 на 64, напрыклад, была лютая. Тэмпература сягала да мінус 30. Трэба браць кажух, звычайны сялянскі. Цягні таксама трафейны расійскі башлык. Ну а што? Згадзіцца, асабліва на пікеце ў лесе. Рукавіцы, трафейныя шынялі, нават каўказскія буркі – усё ішло ў ход. Бо галоўнае гэта не прыгажосць, а практычны момант. Людвік Міраслаўскі ў Парыжы можа маляваць усё, што хоча. А ў лесе ж ты са сваім аддзелам. І перамагаць трэба не толькі ворага, але і прыроду, вільгаць, холад, паразітаў. Зрэшты, пра выжыванне і тактыку зробім адзін з бліжэйшых выпускаў. Там сапраўды цікава. Панове і паненкі, гісторыю, якую мы тут распавядаем, не пачуеш, на жаль, у беларускіх школах. Але калі вы лічыце наш праект вартым, чакаем на падабайку, падпіску і данат, калі гэта бяспечна, каб мы маглі і надалей распавядаць вядомую і невядомую, а галоўнае, праўдзівую гісторыю нашага краю. Дзякую. Найбольш, магчыма, ўражваў ворага строй зуаваў смерці. Вось так гэта выглядала. Фескі, чорныя кашулі з белымі крыжамі, шаравары, яно і зараз уражвае. Адно, што тых зуаваў быў усяго адзін аддзел. Яго арганізаваў французскі афіцэр Франсуа де Рушбрюн на матыў акурат французскіх зуаваў. Адсюль гэты арыенталізм, нібы цёплы ветрык з Алжыру ці Тунісу. І дзейнічалі яны далёка ад нас, у Малапольшчы. Шчасціла тым аддзелам, куды можна было перадаць прыстойныя мундуры з тэрыторыі Прусіі ці Аўстрыі. Бо там няма праблемы. Ты замаўляеш жыдоўскай арцелі, напрыклад, 1000 мундураў, а пасля кантрабандай перакідваеш паўстанцам роўна як і зброю, штуцыры ды карабіны, або паўстанец сам ідзе праз мяжу ў тым мундуры. А папярэдне, перад выхадам шмат хто акурат і рабіў сабе фота на памяць. У атэлье Львова, Кракава ці Познань, як мы ўжо казалі. Акурат паводле гэтых партрэтаў сёння мы можам уявіць сабе знешні выгляд паўстанцаў. Справа была настолькі папулярнай, што ў атэлье з'явіліся рагатыўкі, шаблі, шляхецкія паясы, бяры і рабі сабе фотачку на памяць. Гэта стала модным. З фотаздымкамі былі і трагічныя выпадкі. Бо гэта, напэўна, першы прыклад у нашай гісторыі, калі расійскія акупанты, робячы вобшук у людзей, зазіралі ў фотоальбомы. Знаёма, праўда? І калі ты, напрыклад, маеш там фота ў патрыятычным строе, табе торба. Сібір, незалежна, ці быў ты там сапраўды паўстанцам, ці проста зрабіў сабе такую фотокартачку праездам у Кракаве. Таму можам толькі здагадвацца, колькі партрэтаў было панішчана, спалена самімі інсургентамі ды іх роднымі, каб маскалі не прыклеілі да следчай справы. Цалкам асобны блок гэтай гісторыі – гэта знешнія азнакі, якія насілі цывільныя асобы на знак салідарнасці. Вядома, гэта чорныя строі ў жанчын. Таксама патрыятычныя брошы, запінкі, пярсцёнкі, завешкі, медальёны. Дарэчы, жанчыны акурат
часцяком і шылі вопратку паўстанцам у сваіх маёнтках, а пасля яшчэ і пралі тыя кашулі, бо нават замовіць якому-небудзь краўцу жытку рызыкоўна, а раптам здасць. Таму тут, на зямлі, шылі свае людзі. Салідарнасці. Гэта подзвіг жанчын, подзвіг валанцёрак не менш важны за подзвіг на полі бою. І таксама велізарная рызыка. Як тое часта бывае ў вайсковай гісторыі, яе элементы дапасоўваюцца і дапісваюцца ўжо пасля сканчэння той самай падзеі. Калі стрэлы адгрымелі, а вецер развеяў дым. Акварэлі, гравюры, літаграфіі з выявамі паўстанцаў ствараліся ўжо на эміграцыі. У далейшыя гады, ды не заўжды тымі людзьмі, якія бачылі на свае вочы жывых паўстанцаў. Таму не дзіўна, што яно выглядае часцяком прыгажэй, чым было насамрэч. На гэтым мы развітваемся, сябры. А вы? Пішыце ў каментарах, якія тэмы з гісторыі студзеньскага паўстання вам цікава было бы прагаварыць. Стратэгія, тактыка, выжыванне, сімвалы паўстання, а можа, праца контрвыведкі? Пішыце, калі вам бяспечна. Да сустрэчы. Гонар і годнасць.